Добрый день усім добрым людям. Вось мы сняли кола на лето, і ў зімовай коле ў Пірэлі з антыпраколам вынайшлі такі шруб. І калі прыглядзецца вось і на яго папырскаць, то будзе бачна, як ён ледзь там прапускае у гэтым месцы. Ледзь, нават і не заўважыш. Зараз паспрабуем яго дастаць і паглядзім, магчыма там зацягнецца. Вось мы кранули яго, і бачыце, як пайшло тут шыпець. Ай-яй-яй. Гэта аказаўся вось такі болт з'едзены, дзе-то мы на яго трапілі. І зараз тут такая вялізная дзіра, і яна, о, што робіцца, не ўтрымае ніякі антыпракол. Трэба разбіраць і рамантаваць. Сёння раніцай я паглядзеў кола, уже нічога тут, ніякае паветра з яго не выціскаецца. Усё добра. А як гэта здарылася? А здарылася наступным чынам, што там быў болт, ён прабіў такую адтуліну, што мама не гаруй, оттуда воздух сунуўся. Потым сын укруціў вось такі туды самарэз, прычым цалкам укруціў, і пацягнуў за сабой. І адтуль вось выйшаў гэта вось гумка супрацьпраколавая. Яна цалкам запаланіла ўсё гэта пространство. Зараз мы паглядзім. Вось. Все, і адрамантавалася кола, і не трэба было, як я адразу меркаваў, весці яшчэ на монтаж, здымаць, барціраваць. Все працуе выдатна. Наступную зіму праездзім з ім доўга і шчасліва. Усім усяго найлепшага.